Пімен Панчанка, «Сівая жанчына стаіць ля крыніцы». Сівая жанчына стаіць ля крыніцы, над ёю плывуць сакавіцкія хмары. І глянуць жанчына ў крыніцу баіцца, баіцца пазнаць нечаканую старасць. З вялікай вайны гаспадар яе прыйдзе, з тугою па хаце, па жончынай ласцы, і зморшчыны могуць салдата пакрыўдзіць, кахаюць да старасці толькі ў казцы. І можа, яе не пазнае сівую, абкрадзеным некім сабе ён палічыць. Ды стукнула сэрца салдаткі: «Жыву я, каб шчасце вярнулася на папялішчы». Жанчына сабрала апошнія грошы, сем яблынь купіла і сад пасадзіла. «Расці, мой зялёны, цвіці, мой харошы!» І сад развінуўся вясною на дзіва. І сад развінуўся ліствою багаты. На сажань углыб заплялося карэнне. «Вяртайся, мой родны, дадому, да хаты, не попел, а сад цябе дома сустрэне». І здасца табе у гэтым садзе вясною, што родны куток зноў утульны і светлы, што жончыны косы не сівізною пакрыты, а белым антонаўскім цветам.